Ты адкупіў нас Тваёю Крывёю, Пане, з кожнага роду і мовы, і народа, і племені, і зрабіў нас валадарствам для Бога нашага. Алілуя. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі і з духам тваім. Перапросім Пана Бога за нашы грахі і слабасці, каб мы маглі годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Другая форма акту пакаяння. Ужываць будзем лацінскую мову. Miserere nostri Domine, quia peccavimus tibi, ostende nobis, Domine, misericordiam tuam, et salutare tuum da nobis. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Божа, Ты надзея і святло шчырых душаў, учыні, просім, каб мы годна ўзносілі да Цябе нашыя малітвы і ўсім сэрцам заўсёды Цябе праслаўлялі. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі Дзеяў Апосталаў. У тыя дні адзін з фарызеяў па імені Гамаліэль, настаўнік закону, паважаны ўсім народам, устаў на месцы пасяджэнняў і загадаў на хвіліну вывесці апосталаў. Пасля сказаў: «Мужы ізраільскія, добра падумайце, што хочаце зрабіць з гэтымі людзьмі. Бо нядаўна перад гэтым з'явіўся Тэўда, выдаючы сябе за кагосьці вялікага. Далучылася да яго каля 400 чалавек. Але ён быў забіты, і ўсе, хто слухаў яго, разышліся і зніклі. Пасля яго падчас перапісу з'явіўся Юда з Галілеі і павёў народ за сабою. Але і ён загінуў, і ўсе, хто слухаўся яго, рассеяліся. І цяпер кажу вам: адступіцеся ад гэтых людзей і пакіньце іх, бо калі гэтая задума і гэтая справа ад людзей, то яна знікне. А калі ад Бога, то вы не здолееце знішчыць іх. Каб часам вы не змагаліся з Богам». І яны паслухаліся яго. Паклікаўшы апосталаў, збілі іх і забаранілі ім прамаўляць у імя Езуса і адпусцілі. А яны пайшлі ў месца пасяджэння, радуючыся, што былі годныя цярпець знявагу за імя Езуса. Не пераставалі кожны дзень навучаць у святыні і па дамах і абвяшчаць Евангелле Езуса Хрыста. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Аднаго прашу ў Пана, каб жыць у Яго доме. Аднаго прашу ў Пана, каб жыць у Яго доме. Пан маё святло і маё збаўленне, каго ж мне баяцца? Пан ахова жыцця майго, каго ж Отца. Аднаго прашу ў Пана, каб жыць у Яго доме. Аднаго я прашу ў Пана і толькі гэтага жадаю, каб жыць мне ў доме Пана ва ўсе дні жыцця майго, каб сузіраць хараство Пана і наведваць Яго святыню. Аднаго прашу ў Пана, каб жыць у Яго доме. Веру, што ўбачу дабрыню Пана у краіне жывых. Спадзявайся на Пана, будзь мужным. Няхай умацуецца сэрца тваё, спадзявайся на Пана. Веру, што ўбачу дабрыню, аднаго прашу ў Пана, каб жыць у Яго доме. Алілуя, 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 алілуя. Не хлебам адным будзе жыць чалавек, але ўсялякім словам, што выходзіць з вуснаў Божых. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вамі і з духам тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Яна. Хвала Табе, Пане. У той час Езус адышоў на другі бераг Галілейскага мора, у ваколіцы Тыберыяды. І ішло за Ім мноства людзей, таму што бачылі цуды, якія Ён учыніў над хворымі. Езус узышоў на гару і сядзеў там са сваімі вучнямі. А набліжалася Пасха, юдэйскае свята. Калі Езус узняў вочы і ўбачыў, што мноства людзей ідзе да Яго, сказаў Філіпу: «Дзе нам купіць хлеба, каб накарміць іх?» А казаў гэта, выпрабоўваючы Яго, бо сам ведаў, што збіраўся рабіць. Філіп адказаў Яму: «Хлеба на 200 дынараў не хопіць, каб кожнаму дасталося хоць крыху». Адзін з вучняў Ягоных, Андрэй, брат Сымона Пятра, кажа Яму: «Ёсць тут адзін хлопец, які мае пяць ячменных хлябоў і дзве рыбы. Але што гэта такое? Але што гэта для такога мноства?» Езус сказаў: «Загадайце ім сесці», а было на тым месцы шмат травы. І селі людзі, якіх было каля 5000. Езус узяў хлябы і, падзякаваўшы, раздаў тым, хто сядзеў, таксама і рыбы, колькі хто хацеў. А калі насыціліся, сказаў вучням сваім: «Збярыце кавалкі, што засталіся, каб нічога не змарнавалася». Сабралі і напоўнілі 12 кашоў кавалкамі з пяці ячменных хлябоў, якія засталіся пасля тых, хто еў. Калі ж людзі ўбачылі, які цуд учыніў Езус, сказалі: «Ён сапраўды прарок, які мае прыйсці на свет». Калі Езус даведаўся, што хочуць прыйсці і схапіць Яго, каб зрабіць каралём, зноў адышоў на гару адзін. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Няхай словы святога Евангелля знімуць грахі нашы. Дзіўная справа. Сёння Евангелле гаворыць нам аб тым, як Езус, учыніўшы гэты цуд размнажэння хлябоў, даведаўшыся, што яго людзі, якіх ён накарміў, хочуць яго абвясціць каралём, адыходзіць ад іх. Адыходзіць ад іх, і нас гэта. Можна сказаць, так трошкі незразумела, чаму так. Ён быў вельмі паспяховы. Чарговы поспех, людзі цябе любяць, а ён ад іх уцякае. Ён іх стараніцца. Чаму? Ці Хрыстос не хацеў быць каралём? Нават на крыжы, на распяцці у яго было напісана, што ён кароль іудзейскі, што ён валадар. Больш таго, мы ж у касцёле праслаўляем нашага Збавіцеля як валадара сусвету. Конечно, і гэта правильно. Мы ушаноўваем Хрыста. Хрыстос прагнуў і прыйшоў, каб быць каралём, але не страўнікаў, але нашых сэрцаў. І Хрыстос хоча, прагне быць валадаром, але нашага жыцця, усяго жыцця. І таму мы, дарагія, нястомна павінны сабе прыпамінаць, што не хлебам адным будзе жыць чалавек, але ўсялякім словам, што выходзіць з вуснаў Божых. Нягледзячы на розныя цяжкасці, праблемы, мы павінны імкнуцца менавіта не пераставаць памятаць пра Бога, не забывацца абвяшчаць Евангелие Езуса Хрыста. Дарэчы, у гэта сённяшняе першае чытанне вельмі добра нам раскрывае, адказвае на гэтую нашу няпэўнасць, хваляванні, якія могуць узнікаць у нашых сэрцах. А што будзе далей? Калі касцёлы, там церквы пусцеюць, калі так мала людзей ходзіць у храм Божы, што будзе з касцёлам? Адказ дае, можна сказаць, Гамаліэль у сённяшнім першым чытанні. Калі гэта справа ад Бога, калі гэтая справа ад людзей, яна знікне. Справа жывучасці, праблема жывучасці касцёла заключаецца ў тым, што яго не заснаваў чалавек, яго заснаваў сам Гасподзь. І брамы пякельныя не перамогуць яго. Просім сёння нашага Збавіцеля, каб мы гарнуліся да Яго, крыніцы нашага жыцця, каб мы радаваліся, як першыя хрысціяне, з таго, што з кожнага моманту нашага жыцця, каб мы сапраўды, каб гэтая радасць велікодная, пасхальная была ў нашым сэрцы, у нашых сем'ях, у нашым грамадстве. Праз Езуса Хрыста, які памёр і ўваскрос, каб адарыць нас вечным жыццём, узнясём да Бога нашыя супольныя просьбы. Молімся за святы Касцёл, каб нёс свету радасць і спакой уваскрослага Хрыста. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх тых, хто шукае сапраўдны сэнс жыцця, каб здолелі яго знайсці ў вучэнні Хрыста. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся за вязняў, каб даверыліся Божаму провіду і па-сапраўднаму перамянілі сваё жыццё. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся за самотных, каб яны спазналі радасць, якую прыносіць уваскрослы Хрыстос. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся за нас, сабраных ля алтара Пана, каб мы ўмелі кожны дзень жыць так, як быццам гэта апошні дзень нашага жыцця. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Божа, Ты паслаў нам свайго Сына, каб Ён спадарожнічаў нам на шляху да Цябе. Выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб мы заўсёды былі ж з Ім, які жывеш і валадарыш праз усе вякі вечныя. Амэн. Благаслаўлёны Ты, Пане Божа сусвету, бо дзякуючы Тваёй шчодрасці мы атрымалі хлеб, плод зямлі, працы рук людскіх. Ахвяруем яго Табе, каб ён стаў для нас хлебам жыцця. Благаслаўлёны Ты, Божа, навекі. Праз таямніцу гэтай вады і віна дай нам, Божа, удзел у бостве Хрыста, які прыняў нашу чалавечую натуру. Благаслаўлёны Ты, Пане Божа сусвету, бо дзякуючы Тваёй шчодрасці мы атрымалі віно, плод вінаграднай лазы і працы рук людскіх, ахвяруем яго Табе, каб яно сталася для нас напоем духоўным. Благаслаўлёны Ты, Божа, навекі. Прымі, Пане Божа, нас, якія стаім перад Табою, у духу пакоры і са скрухаю ў сэрцы, а наша ахвяра, якую сёння Табе складаем, няхай будзе Табе даспадобы. Згодна з Панам і з грахом майго ачысці. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу ў імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Міласэрны Божа, прымі ласкава дары Тваіх верных і дай, каб атуленыя Тваёю апекаю, яны захавалі атрыманыя ласкі і дасягнулі вечнай радасці. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Пан з вамі і з духам Тваім. Угору сэрцы, узносім іх да Пана. Падзякуем Пану, Богу нашаму, годна гэта і справядліва. Сапраўды годна дзякаваць Табе і справядліва славіць Цябе, святы Ойча, бо адзін Ты Бог жывы і сапраўдны, бо толькі Ты спрадвечны і існуеш вечна, прабываючы ў недасяжным святле. Толькі Ты адзін, Божа добры, і як крыніца жыцця паклікаў усё на існаванне, каб напоўніць благаслаўленнем свае стварэнні і радаваць многіх яснасцю святла Твайго. Таму стаяць перад Табою незлічоныя хоры анёлаў, якія ўдзень і ўначы служаць Табе, і, сузіраючы хвалу Твайго аблічча, няспынна Цябе славяць. Таксама і мы ў захапленні праслаўляем імя Тваё, а разам з намі ўсё нябеснае стварэнне, нашымі вуснамі спяваючы: Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Славім Цябе, святы Ойча, бо вялікі Ты і ўсё ўчыніў мудра і з любоўю. Ты стварыў чалавека на падабенства сваё і даручыў яму ў апеку ўвесь свет, каб, служачы Табе, адзінаму Стварыцелю, валадарыў над усімі стварэннямі. Калі ж ён праз непаслухмянасць страціў Тваю прыязнасць, Ты не пакінуў яго пад уладаю смерці, але міласэрна дапамог усім, каб Цябе шукалі і знаходзілі. Ты неаднойчы прапаноўваў людзям запавет прымірэння і праз прарокаў вучыў іх чакаць збаўлення. Ойча святы, Ты так палюбіў свет, што, калі настала поўня часу, паслаў нам як Збаўцу адзінароднага Сына Твайго, які ўцелаўлёны ад Духа Святога і народжаны з Марыі Панны, жыў падобны да нас людзей ва ўсім, апрача граху. Убогім абвяшчаў збаўленне, палонным вызваленне, засмучаным радасць. Каб споўніць Тваю волю, Ён ахвяраваў самога сябе на смерць і сваім з мёртвых паўстаннем перамог смерць і аднавіў жыццё. А каб мы жылі ўжо не для саміх сябе, але для Яго, які за нас памёр і ўваскрос, паслаў Ён ад Цябе, Ойча, як першы дар вернікам Духа Святога, які, здзяйсняючы справу Ягоную у свеце, спаўняе усялякае асвячэнне. Таму просім Цябе, Пане, каб Дух Святы асвяціў гэтыя дары, каб сталіся яны целам і крывёю Пана нашага Езуса Хрыста. Для здзяйснення гэтай вялікай таямніцы, якую Ён пакінуў нам як вечны запавет. Калі настаў час, каб Езус праславіўся праз Цябе, Ойча святы, палюбіўшы сваіх, якія былі на свеце, да канца іх палюбіў, і калі спажывалі вячэру, узяў хлеб, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць Цела Маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам узяў келіх, напоўнены віном, падзяку складаў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Вялікая таямніца веры. Збаўца свету, збаў нас, бо праз крыж і ўваскрасенне Ты нас вызваліў. Пане, здзяйсняючы цяпер успамін нашага адкуплення, мы ўспамінаем смерць Хрыста і Яго сыходжанне ў атхлань, вызнаём Яго ўваскрасенне і ўшэсце да правіцы Тваёй, і, чакаючы Ягонага прыйсця ў хвале, складаем Табе, Божа, Ягонае Цела і Кроў, як ахвяру, прыемную Табе і збавенную для ўсяго свету. Узглянь, Пане, на ахвяру, якую Ты сам падрыхтаваў Твайму Касцёлу, і дай ласкава ўсім, хто будзе спажываць гэты адзін хлеб і піць з аднаго келіха, каб, сабраныя ў адно цела Духам Святым, яны сталі жывою ахвярай у Хрысце на хвалу велічы Тваёй. Памятай, Пане, пра ўсіх, за каго складаем Табе гэтую ахвяру, найперш пра слугу Твайго Папу нашага Францішка, пра біскупа нашага Тадэвуша, пра ўсіх біскупаў і пра ўсё духавенства, пра ўсіх, хто складае Табе ахвяру, пра ўсіх тут прысутных, пра ўвесь Твой народ, і пра ўсіх, хто Цябе шчырым сэрцам шукае. Памятай таксама пра тых, хто Хто адышоў з гэтага свету ў спакоі Хрыстовым, і пра ўсіх памерлых, веру якіх адзін Ты ведаў. Ласкавы Ойча, усім нам, дзецям Тваім, дапамажы дасягнуць нябеснай спадчыны з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, з Тваімі апосталамі і святымі ў валадарстве Тваім, дзе з усім стварэннем, вызваленым ад тлену граху і смерці, мы будзем славіць Цябе праз Пана нашага Езуса Хрыста, праз якога Ты адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Просім Айца Нябеснага, каб адпусціў нам грахі і захаваў нас ад злога. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава спакой у дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Спакой пакідаю вам, спакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы, згодна з Тваёй воляй, адарыць яго спакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі і з духам тваім. Перадайце бліжняму знак спакою. Спакой нам усім. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Хай будзе Бог праслаўлены, хай славіцца імя Яго святое. Хай будзе праслаўлены Езус Хрыстус, сапраўдны Бог і чалавек сапраўдны. Хай будзе ўсвянічана імя Хрыстова. Хай будзе праслаўлена Найсвяцейшае Сэрца Езуса. Хай будзе праслаўлена Найдаражэйшая Кроў Езуса. Хай будзе ўзвялічаны Езус Хрыстус у Найсвяцейшым Сакрамэнце. Хай будзе праслаўлены Дух Святы Суцяшыцель. Хай будзе ўшанавана Найсвяцейшая Панна Марыя. Хай будзе ўшанавана яе святое і беззаганнае зачацце. Хай будзе ўшанавана поўнае хвалы яе ўнебаўзяцце. Хай будзе ўшанавана імя Марыі Панны і Маці. Хай будзе ўшанаваны святы Юзаф, яе прачысты абраннік. Хай славіцца Бог у сваіх анёлах і ўсіх святых. Амэн. Молімся. Божа наш, Ойча, ахоўвай заўсёды Тваёй любоўю збаўленых Табою верных, і ўчыні, каб адкупленыя праз муку Твайго Сына, яны няспынна радаваліся Яго хвалебнаму з мёртвых паўстанню, які жыве і валадарыць на вякі вечныя. Амэн. Пан з вамі і з духам тваім. Няхай вас благаславіць Бог Усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Радуйся, неба ўладарка, бо той, каму ты ёсць маці, з мёртвых паўстаў згодна словам, а ты малі за нас Бога. Алілуя, Алілуя. Цешся і радуйся ў небе, за нас маліся ў патрэбе, каб і мы ў небе спявалі.